Старшы камбайнёр Павел Панько у гаспадарцы вытворчага участку Лышчыцы 18 год. Неаднойчы па выніках уборкі выходзіў у перадавікі. Намолачивал на этом комбайне 1900, две намолотил позапрошлом году. Вроде урожай ничего в этом году будет. Дожди шли, колос наливается. Усяго пад збожжавыя культуры ў Астрамешава адведзена каля 4000 гектараў. Азімы трыцікалі і пшаніца пераважаюць. Вырошчваюць таксама рапс, ячмень і бабовыя. Разлічваюць атрымаць 55 цэнтнераў з гектара. Мінулагодні каравай склаў 21,5 тысячу збожжа. Сёлета плануюць не менш. В принципе, готовы полностью к уборке зерновых культур. Ждем команды от агрономов и сразу в поле. Тэмпы актыўнай уборкі стрымлівае надвор'е. Сёлетняе лета на сонцы паскудзілася. Аграрыі кажуць, трэба дачакацца, каб колас паспеў. В прошлом году уборка началась с 19 июля, но в этом году в связи с этими дождями немножко затянется, как мы видим, зерновые еще не готовы, идет созревание. В этом году, да, погода была сложная. За моих 17 лет я такой год встречаю первый раз, потому что холодная весна, потом сезон дождей, сложно было работать, где-то искать окна, чтобы защищать и растения. Но я скажу, что в этом году, в принципе, озимые и яровые стоят отличные. Масава прыступіць да ўборкі в вобласці плануюць напрыканцы тыдня. Фронт работ у рэгіёне 363 тысячы гектараў. Столькі сёлета складае пасяўная плошча збожжавых на Брэшчыне. Ураджайнасць чакаецца на ўзроўні мінулага года.